парламент захоўваў вельмі сур'ёзныя рычагі ўплыву на прэзідэнта, на краіну. Ён мог блакаваць рашэнні прэзідэнта праз Канстытуцыйны суд, напрыклад. На ролю прэзідэнцкую прыйшоў папуліст, як мы ведаем, які захацеў даволі хутка ўзурпаваць сваю ўладу. І ён успрымаў парламент і Канстытуцыйны суд як перашкоды. І таму з-за таго, што ён быў трошкі ці не трошкі папулярней, чым парламент ці Канстытуцыйны суд, ён скарыстаўся гэтай папулярнасцю, каб проста працягам 1,5 гадоў, 2 гадоў проста разнесці гэтую сістэму, выкарыстоўваючы механізм рэферэндумаў. 2 рэферэндумаў 95-96 года. Гэта было проста адзін з крокаў на шляху да кансалідацыі дыктатуры. Не вырашальны крок, але першы з такіх канстытуцыйных крокаў у бок таго, што Беларусь згубіла дэмакратыю на дзесяцігоддзі. Далучайцеся да адукацыйнага праекту «Справа выбару». Праверце свае веды і станьце сертыфікаваным экспертам ці эксперткай у працэсах выбараў.